Вітаем на нашай дыскусіі. Сёння мы звяртаемся да шэрагу біблейскіх тэкстаў і, каментарэяў да іх, якія задаюць вельмі непростае пытанне. Як вера насамрэч праяўляецца ў свеце? Што значыць быць сведкам? Менавіта. І цэнтральнае пытанне, вакол якога мы, скажем так, будзем спрачацца. Які асноўны сродак гэтага сведчання? Ці гэта актыўныя, бачныя, часамі нават радыкальныя ўчынкі сацыяльнай справядлівасці, дапамогі бліжнім, тое, што можна ўбачыць і памацаць. Або, магчыма, ўсё пачынаецца значна глыбей. Магчыма, гэта сціплая, пакорлівая прысутствасць, якая дазваляе Божай моцы дзейнічаць праз нашу відавочую слабосць, незалежна ад знешняга эфекту і маштабу нашых дзеянняў. Я буду даказваць, што асноўны механізм гэта менавіта канкрэтныя бачныя дзеянні. Тэксты проста крычаць пра гэта. А я паспрабую паказаць, што першае – гэта ўнутраная пастава пакоры, якая папярэднічае любым учынкам і, уласна, надае ім сапраўдны сэнс. Для мяне ўсё становіцца на свае месцы, калі я чытаю прарока Ісаію. Ён жа не проста разважае, ён гневна выкрывае. Людзі паказваюць сваю пабожнасць, посцяць, схіляюць галавы як трыснёг, а ў гэты ж час уціскаюць сваіх работнікаў. І Бог праз прарока кажа, гэта не той пост, які я выбраў. Пост, які падабаецца Богу, гэта не рытуал. Гэта абсалютна канкрэтныя зямныя рэчы. Дзеліся хлебам з галодным, прымай у дом бедных бяздомных, адзявай голага. Гэта не метафары, а прамыя загады. І гэтую ж лінію працягвае Езус у Евангелі паводле Матвея. Няхай так свеціць святло вашае перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі. Ён не кажа, адчувалі вашыя добрыя намеры ці захапляліся вашай унутранай пакорай. Не, яны павінны ўбачыць справы. Быць солю зямлі і святлом свету – гэта не проста быць добрым у душы. Гэта актыўна ўмешвацца ў рэчыснасць, змагацца з несправядлівасцю, быць бачным знакам надзеі. Інакш у чым сэнс? А я падходжу да гэтага зусім інакш. Вы кажаце пра бачныя справы, і я не адмаўляю іх важнасці, але яны вынік, а не крыніца. Для мяне ключовы тэкст тут – гэта ліст апостала Павла да карынцянаў. Паслухайце, што ён кажа. Ён прыходзіць у Карынт, цэнтр грэцкай мудрасці і рыторыкі, і свядома адмаўляецца ад усяго, што магло б зрабіць уражанне на людзей. Ён не выкарыстоўвае узнёсласці слова ці мудрасці, не пераконвае словамі мудрасці чалавечай. Больш за тое, ён прызнаецца, што быў у слабасці і ў страху і ў вялікім трымценні. Чаму? Каб вера слухачоў грунтавалася не на яго харызме ці сіле яго аргументаў, а выключна на моцы Божай. Гэта радыкальны пераварот. Асноўны інструмент сведчання – не наша сіла, а наша слабасць. Не нашыя маштабныя праекты, а наша асабістая беднасць, якая стварае прастору, дзе можа дзейнічаць Бог. Бо калі мы занадта упэўнены ў сваіх учынках, мы несвядома пачынаем праслаўляць сабе, а не Бога. І нават метафары солі і светла, на мой погляд, паказваюць на нешта схаванае. Соль цалком раствараецца ў ежы, яна знікае, яе не відаць, але яна мяняе ўсё знутры. Святла само па сябе не аб'ект, яно толькі дазваляе ўбачыць тое, што ўжо ёсць. Але пачакайце, вы кажаце, што соль знікае, але ж яе дзеянне змену смаку цалкам адчувальнае. Гэтаксама і з тэкстам Ісая, там жа прямая прычынна-выніковая связь. Паслухайце, як гэта пабудавана. Спачатку ідзе пералік учынкаў, дзеліцца хлебам, знішчыць ярмо, а потым гучыць абяцанне. Тады святло тваё зазяе, як ранішняя зара. Учынак папярэднічае святло. Мы не проста пасыўна чакаем, пакуль праз нашу слабасць нешта адбудзецца. Мы сваімі рукамі, сваімі намаганнямі ствараем умовы для з'яўлення гэтага святла. Тэкст кажа яшчэ больш выразна. Калі ты аддасі галоднаму душу тваю, тады ўзыдзе ў цемры святло тваё. Гэта значыць, што нашыя дзеянні – гэта і ёсць той самы, выключальнік, які запальвае святло ў цёмным пакоі. Без дзеяння – цемра. Я бачу гэтую логіку ў Ісаі, але мне здаецца, што іншыя тэксты, які мы разглядаем, уносяць важнае ўдакладненне, каб мы не ўпалі ў ганарыстасць. Возьмем Псальм 111-112. Каментарій да яго звяртае ўвагу на вельмі тонкую, але прынцыповую розніцу ў фармулёўках.
Пра Бога там сказана, што ён ёсць справядлівасць і міласэрнасць. Гэта яго сутнасць. А пра чалавека, што ён чалавек справядлівасці. Адчуваеце розніцу? Чалавек не з'яўляецца крыніцай гэтых якасцяў. Ён толькі носьбіт адлюстравання. Таму нашы ўчынкі не ствараюць святло з нічога. Яны толькі адлюстроўваюць тое святло, якое ўжо існуе і паходзіць ад Бога. Мы люстэрка, а не лямпа. І калі люстэрка пачынае думаць, што яно само свеціць, яно становіцца каламутным і перастае выконваць сваю функцыю. Празмерны акцэнт на тым, што мы робім, што мы ствараем, ператварае нашай справы ў тыя ж самыя эфектныя пасты, якія Ісая ак востра крытыкаваў. Але ці ўпэўненыя вы, што гэта адзінае магчымае прачытанне гэтай розніцы ў псальме? Магчыма, гэта проста канстатацыя анталагічнага факту: Бог ёсць крыніца ўсяго, а не забарона на актыўныя дзеянні. Бо калі мы проста люстэрка, то чаму Езус кажа, што соль, якая страціць смак, будзе выкінута вон? Люстэрка не можа страціць здольнасць адлюстроўваць. Яно альбо ёсць, альбо яго няма. А вось соль можа выветрыцца. Гэта значыць, што ад нас патрабуецца пэўная ўласнасць, пэўная актыўнасць, якую можна страціць. І мне здаецца, гэтая актыўнасць і ёсць нашы ўчынкі. А што да Паўла і ягойнай слабасці? Давайце паглядзім на кантэкст. Ён жа супрацьпастаўляе сваю пропаведь не сацыяльнай дзейнасці, а вельмі канкрэтнай рэчы, філасофскай мудрасці і рытарычным выкрунтасам, якія былі так папулярны ў Грэцыі. Ён кажа, што вера не павінна грунтавацца на мудрасці чалавечай. Але ж дапамога галоднаму, пра якую кажа Ісая, гэта не мудрасць чалавечая, гэта праява Божай справядлівасці. Павел адмаўляецца ад інтэлектуальнай самаўпэўнанасці, але не ад дзеяння як такавога. Я не кажу, што ён адмаўляецца ад дзеяння, я кажу, што ён змяняе ягоны падмурак. І гэта прынцыпова. Калі мы засяраджоўваемся выключна на тым, што мы робім, на колькасці накормленых, на бюджэце сацыяльнага праекта, на колькасці вызваленых з-пад ярма, мы рызыкуем ператварыць веру ў звычайную чалавечую дабрачыннасць, у гуманітарную арганізацыю. Гэта добра, але гэта яшчэ не сведчанне. Павел настаивае, што ягоная пропаведь была ў праяве духа эмоцый, а дух, як мне падаецца, пачынае дзейнічаць там, де чалавек прызнае сваю мяжу. Менавіта таму Павел прыходзіць у страху і вялікім трымценні. Ён не ўпэўнены ў сабе. Ён разумее, што не ён пераконвае, а Бог праз яго. І вось таму ў каментары ёсць гэтая правакацыйная фраза: «Сведчанне нашай беднасці можа быць найлепшай пропаведзю». Наша нездалённасць, наша ўсведамленне ўласнай абмежананасці – вось тое акно, праз якое можа зазяць Божая моц. А калі мы спрабуем самі быць моцнымі, мы гэтае акно зачыняем. Добра, вы кажаце пра важнасць слабосці, але дзеля чаго? Калі наша мата не ў тым, каб актыўна змяняць свет, як патрабуе Ісая, тады ў чым яна? Бо слова Ісая – это не проста заклік да дапамогі аднаму-двум жабракам. Ён патрабуе сістэмных змен. Знішчыць усялякае ярмо і вызваліць прыгнечаных. Гэта ж чыстая палітыка, у добрым сэнсе слова. Гэта вызваленчэмная місія. І яна патрабуе сілы, арганізацыі, стратэгіі. Як можна знішчыць ярмо, находзячыся ў слабасці і трымценні? Гэта гучыць як рэцэпт паразы. Мы соль зямлі, каб захаваць яе ад маральнага псавання. Мы святло света, каб рассеяць цемру несправядлівасці. Гэта ж маштабная праграма ператварання свету. І яна патрабуе моцных, бачных і эфектыўных дзеянняў, як, напрыклад, гістарычныя рухы за грамадзянскія правы, якія часта натхняляліся менавіта гэтымі тэкстамі. Яны не былі слабымі, яны былі моцнымі і арганізаванымі. Я б сфармулявала гэта інакш. Пытанне не ў тым, ці патрэбныя змены, а ў тым, хто з'яўляецца іх галоўным дзеючым суб'ектам. Вы кажаце пра праграму ператварэння. І гэта гучыць так, быццам у нас ёсць дакладны план, і мы яго рэалізуем. А каментарый да Евангелія прапануе іншую оптыку. Ён кажа, што соль і святло – гэта выяўляльнікі. Іх мэта не існаваць для сябе, а выявіць людзям смак іх жыцця і паказаць прыгажосць гэтага свету. Падумайце над гэтай фармулёўкай. Гэта значыць, што смак і прыгажосць, дабро і Божая прысутнасць ужо ёсць у свеце, нават па-за межамі нашай супольнасці, у людзях, якія, магчыма, і не ведаюць Бога. Наша задача не столькі прыйсці і змяніць усё сілай уласных праектаў, колькі сціпла паказаць на тую любоў і тое дабро, якія ўжо дзейнічаюць у свеце. Як кажа тэкст, выявіць ім імя таго, хто дзейнічае праз іх.
Мы не прыносім нешта абсалютна новае, а дапамагаем людзям убачыць тое, што ўжо ёсць, але схавана пад пластамі бруду, цынізму ці роспачы. Гэта больш тонкая і пакорлівая роля. Мы не будаўнікі, якія ўзводзяць будынак з нуля, а хутчэй рэстаўратары. Але ж быть сведком – это не значит быть пассивным. Сведка у суде повинен активно говорить правду, нават калі это небяспечна. Хіба это не дзеянне. І ваш образ рэстаўратара. Рэстаўрацыя – это цяжкая, карпатлівая праца. Яна патрабуе ведаў, уменняў і канкрэтных дзеянняў. І вернемся да образаў Езуса. Святло, схаванае пад пасудзінай, ён называе бескарысным. Соль, якая страціла смак, таксама. Гэтыя образы падкрэсліваюць менавіта эфектыўнасць вынікаводства. Бескарысная соль – гэта ж ідэальны образ веры, якая застаецца унутраным перажываннем, але не ператвараецца ў бачныя учынкі, што змяняюць рэчайснасць. Менавіта учынкі – это смак солі. Іх адсутнасць азначае, што соль выветрылася. Таму я настойваю. Акцэнт робіцца на бачным, адчувальным выніку. Людзі павінны ўбачыць нашы добрыя ўчынкі і праз гэта праславіць айца. Я не спрачаюся з важнасцю выніку, але з тым, як мы яго дасягаем і каму прыпісваем. Ведаеце, занадта шмат солі псуе страву, занадта яркае святло сляпіць, а не дапамагае бачыць. Каментарій Наздарама нагадвае, што наша місія павінна адбывацца ў стрыманнасці і пакоры. Калі нашы ўчынкі робяцца настолькі гучнымі, настолькі эфектнымі і самадастатковымі, што засланяюць сабой Бога, яны перастаюць быць сведчаннем. Яны становяцца сведчаннем нашай уласнай бабрыні, нашай арганізацыі, нашай сілы. А это менавіта тое, ад чаго перасцерагае Павел. Сапраўднае сведчанне адбываецца тады, калі людзі, гледзячы на нашыя, магчыма, невялікія і сціплыя ўчынкі, задаюць пытанне: адкуль у іх гэтая сіла, адкуль гэтая любоў, якая не шукае сваёга? І адказ павінен паказваць не на нас, а на Бога. Это магчыма толькі тады, калі нашы дзеянні суправаджаюцца шчырым усвядомленнем уласнай слабасці. А што, дарэчы, у вашай мадэлі рабіць чалавеку, які фізычна не можа дзяліцца хлебам ці адзяваць голага? Напрыклад, хворый прыкаваны да ложка. Яго вера бескарысная, яго соль страціла смак. Гэта добрае пытанне, але я думаю, што учынкі не варта разумець так літаральна. Малітва за свет, цярплівае перанясенне пакутаў – гэта таксама магутныя дзеянні, хоць і не заўсёды бачныя, але яны ўсё роўна з'яўляюцца актыўным укладам, а не пасыўным станам. І ўсё ж асноўны пасыл тэкстаў, асабліва прароцкіх, скірованы да супольнасці, якая здольная дзейнічаць. І небяспека вашага падходу, як я яе бачу, у тым, што акцэнт на слабасці і пакоры можа стаць выдатным апраўданнем для бяздзейнасці перад абліччам зла і несправядлівасці. Можна сядзець у страху і трымценні, пакуль вакол руйнуюцца жыцці, і казаць сабе, што ты такім чынам даеш прастору Богу. Я лічу, што гэта скажэнне Евангелля. Бог кліча нас да супрацавання, да саўдзелу ў яго справе перамянення свету. Сваім будаўніцтвам Божага валадарства пачнем дзейнічаць паводле логікі гэтага свету, сілай, ціскам, маніпуляцыяй. І ў выніку пабудуем нешта сваё, чалавечае, што будзе толькі карыкатурай на тое, чаго хоча Бог. Сапраўдная змена, пра якую кажуць гэтыя тэксты, адбываецца не тады, калі мы навяжам свету сваю праграму, а тады, калі мы сваім жыццём, сваёй прысутнасцю зможам паказаць іншую логіку, логіку любові, прабачэння і служэння. А гэта немагчыма без пастаяннага вяртання да ўсвядомлення сваёй беднасці і залежнасці ад Бога. Інакш наша соль вельмі хутка ператварыцца ў горіч. Падсумоўваючы, я ўсё ж застаюся перакананым, што гэтыя тэксты – гэта ў першую чаргу маніфест дзеяння. Словы Ісаі і Езуса не пакідаюць прасторы для двухсэнсоўнасці. Яны прама звязваюць бачныя канкрэтныя ўчынкі з з'яўленнем Божага святла ў свеце. Для мяне сведчанне веры – гэта не пасыўнае адлюстраванне, а актыўнае, часам цяжкае і няўдзячнае будаўніцтва справядлівасці і міласэрнасці тут і цяпер. Я ж працягваю настойваць, што ўсё пачынаецца з унутранай паставы, без пакоры і ўсвядомлення ўласнай слабасці, пра які так шчыра гаворыць Павел, нашы найлепшыя і самыя гучныя ўчынкі рызыкуюць стаць проста яшчэ адной формай самасцвярджэння.
Мне здаецца, наша роля быць не столькі выканаўцамі грандіёзнага праекту, колькі сціплымі сведкамі, якія дазваляюць Божай моцы дзейнічаць праз нас, часта насупереч нашай нямогласці і нават нашым памылкам. Так, тут мы падобна застаемся кожнай пры сваім. Хаця, конечно, ніхто не адмаўляе, што важныя і ўчынкі, і то, што ўнутрі. Наша дискуссия, мне здаецца, только падкрэсліла гэтую напружанасць, якая закладзена ў саміх тэкстах. Што з'яўляецца крыніцай, а што вынікам. Сапраўды. І гэтая напружанасць не дае нам простых адказаў і гатовых рэцэптаў. Яна паказвае глыбіну матэрыялу і пакідае кожнаму з нас прастору для разважанняў. Як асабіста я магу быць і солью, і святлом у тых абставінах, у якіх знаходжуся.